Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Ну што, хлопчыкі, як адчуваецца першы зімовы месяц? Паспелі скласці планы, як будзеце яго праводзіць? Планы ў нас заўсёды ёсць. Па-першае, весела сустрэць Новы год і каляды. І па-другое, узімку столькі вясёлых заняткаў. Хочаш канькі, хочаш лыжы, а хочаш санкі. Гэта праўда! А хочаш карагоды вакол ёлкі і цікавыя гульні. Нават захацелася, каб хутчэй надышлі зімовыя канікулы. Засталося трошкі пачакаць. А каб чакаць было прыемней, прапаную невялічкую гульню. Так, мне ўжо падабаецца, што трэба рабіць. А трэба адгадваць загадкі. Гэта я таксама люблю. А прыз будзе? А як жа? Пераможца атрымае званне лепшага зімовага разумніка. Ой, дык у нас будуць сапраўдныя спаборніцтвы? Пачынай, Кася. Што ж, хлопчыкі, у нас першая загадка. Слухайце уважліва. Белы дыван не тканы, ляжыць на вуліцах і там, і тут. Сонейка выйдзе, і ён растане. Што гэта за цуд? Я ведаю, гэта снег. І гэта правільны адказ. Залічваю табе першы бал. Я таксама ведаў адказ, толькі не паспеў адказаць. Не хвалюйся, Лесік. У мяне яшчэ шмат загадак. Вось наступная. Я кружуся, я лячу, з ветрам полечку скачу. Хто мяне на носе зловіць, той жаданне і замовіць. Мне здаецца, што гэта сняжынка. І гэта правільна. А я чамусьці, калі пачуў першыя радкі, думаю, што гэта камар. Камар? А што? Падобна. Ён лятае і на нос можа сесці. Так. Недарма ж сняжынкі яшчэ белымі мухамі называюць. Сапраўды, ёсць такое параўнанне. А зараз слухайце наступную загадку. Гэты мастак, калі спытаеш, усім вядомы. Ён чараўніцтва малюе на вокнах, не фарбамі і льдом апранае ўсе вадаёмы. За нос кусае, жартуючы з летнімі марамі. Вось гэта ты, Кася, і прыдумала. Так адразу не здагадаешся. Але мне здаецца, што адказ вельмі просты. Так і ёсць, хлопчыкі. Таму я яго чакаю. А я здагадаўся. І я таксама. Гэта мароз. Малайцы, хлопчыкі. Вось вам яшчэ адна загадка. Мы яго зляпілі лоўка. Замест носа будзе морква. Замест вочак вугалькі. Адгадайце, хто такі? Гэта будзе снегавік. Ізноў правільна, Аляксей. Ну і апошняя загадка. Дрэвы быццам у кашулях, гурбы снегу тут і там. Гэта хто так весяліўся і засыпаў сцежкі нам? Я ведаю, гэта завіруха. Гэта так, Лесік. Хлопчыкі, калі я правільна падлічыла, то пераможца ў нас няма. Таму што вы абодва зімовыя разумнікі. Дзякуй, Кася, за гульню. Гэта сапраўды было весела. І па-зімоваму снежна. Рада, што спадабалася, хлопчыкі. А зараз запрашаю глядзець мультфільм. Хлопчыкі і дзяўчынкі, далучайцеся. Сябры, а ці ведаеце вы, што ў нашых беларускіх лясах жывуць вельмі небяспечныя жывёлы? Ты маеш на ўвазе ваўкоў? Ці, можа, рысей? Я маю на ўвазе жывёл вялікага памеру, з вострымі ікламі і вельмі агрэсіўным норавам. Ой, і хто гэта? Гэта дзікі. Ведаем такіх. Праўда, я іх бачу толькі на малюнках. Аднак яны і там вельмі пужлівыя. Я таксама чула, што яны вельмі небяспечныя. І лепш за ўсё з імі не сустракацца. А давайце накіруемся ў лес і паглядзім на гэтых жывёл. На бяспечнай адлегласці, вядома. І пазнаёмімся з імі бліжэй. Можа, яны не такія страшныя? Добрая прапанова, падтрымліваю. Дзікія кабаны, альбо віпрукі ці дзікі, знаёмы ўсім сваёй сілай і вынослівасцю. А яшчэ здольнасцю прыстасоўвацца
адаптавацца да розных умоў жыцця. Менавіта таму яны аднолькава добра сябе адчуваюць і ўлетку, і ўзімку. У ежы дзікі непераборлівыя, могуць есці і жалуды, і карэньчыкі, і садавіну, і насякомых, і нават маленькіх жывёл. Галоўны дапаможнік дзікоў у пошуках сняданкаў, абедаў і вячэр – гэта нюх. Асабліва зімой, калі навокал снежныя сумёты. Таму часта можна ўбачыць, як дзікі кабан рые лычкам снег. Жывуць віпрукі невялічкімі гуртамі, сямействамі. А калі з'яўляецца малыя, статак нагадвае сапраўдны дзіцячы садок, дзе парсючкі гуляюць, дражняцца і сваволяць. А яшчэ гэтыя жывёлы вельмі любяць паспаць. Зімовы сон у іх цягнецца 10 гадзін на дзень. Цікава, што для такой важнай справы дзікі будуюць сабе сапраўдныя гнёзды. Гэта галоўнае зімовае правіла – не спаць на снезе. Падчас сну кабаны шчыльна прытуляюцца адзін да аднаго, каб зберагчы цяпло. Усё сямейства спіць у адным гняздзе. А калі навокал вельмі холадна, кабаны могуць легчы і ў 2 слаі. Спяць жывёлы усе разам, дзяжурных у іх няма. Да і хто адважыцца падысці да ляснога драпежніка? Аднак на выпадак, калі дзікам пагражае небяспека, прырода надзяліла іх вострымі ікламі і капытамі. Іклы ў жывёл растуць усё жыццё і лічацца галоўнымі сродкамі абароны ад іншых драпежнікаў. А яшчэ дзікі сапраўдныя веліканы, важаць ад 70 до 150 кілаграмаў. Нягледзячы на тое, што выглядаюць жывёлы нязграбнымі, яны добра і хутка бегаюць і пераадольваюць вялікія адлегласці. А форма капытоў дапамагае дзікам з лёгкасцю рухацца і па неглыбокім снезе, і па балоцістых мясцінах. Дзікія кабаны лічацца вельмі небяспечнымі жывёламі, таму ў лесе патрэбна быць надзвычай уважлівымі. Галоўнае пры сустрэчы не рабіць рэзкіх і гучных рухаў і не паварочвацца да жывёлы спінай. А яшчэ заўжды памятаць, што для лясных жыхароў мы госці, таму ў лесе павінны паводзіць сябе выхавана, з павагай ставіцца і да жывёл, і да раслін. Якія цікавыя і грозныя гэтыя дзікі. Вось, такі наш свет. Кожная жывёла са сваімі паводзінамі і характарам. Менавіта таму ён такі дзіўны і неверагодны. Ну, а зараз я запрашаю вас на мульцік. Хлопчыкі, а вось калі б вы вырашылі адправіцца ў падарожжа па нашай краіне, куды б вы паехалі ў першую чаргу? Зараз ці навогул? Напрыклад, на бліжэйшыя выхадныя. Я падправіўся ў госці да Дзеда Мароза. Гэта спачатку. А я паехала куды-небудзь на поездзе. Чамусьці мне здаецца, што падарожнічаць па чыгунцы – гэта так романтычна. А ці ведаеце вы, якая працягласць у самага доўгага чыгуначнага маршрута ў нашай краіне? Каб адказаць на гэта пытанне, трэба спачатку паглядзець на карту. Ці паслухаць Лесіка. Ён дакладна ведае. Самым доўгім чыгуначным маршрутам у Беларусі з'яўляецца маршрут, які пачынаецца ў Брэсце і заканчваецца ў Полацку. Цікава, гэта ж колькі абласцей ён праходзіць? 4 з 6. Брэсцкую, Магілёўскую, Віцебскую і Гомельскую. Ух! І колькі ж кіламетраў гэты шлях? Амаль што 900. Гэта ж колькі часу спатрэбіцца, каб яго пераадолець? Каля 20 гадзін. Ну і справы. За такі час і паспаць можна, і некалькі разоў паесці, і ў акно нагледзецца, і засумаваць. Затое амаль што ўсю нашу краіну зараз праедзеш. Лесік, а які самы вялікі чыгуначны маршрут у свеце? Давайте разам паглядзім. Самым вялізным сучасным чыгуначным маршрутам з'яўляецца маршрут Масква-Пхеньян. І якая ў яго працягласць? Больш за 10 000 кіламетраў. Гэта быццам 11 разоў з'ездзіць з Брэста ў Полацк. Так і ёсць, Аляксей. Цікава. А ці ёсць падарожнікі, якія праязджаюць увесь гэты шлях? Вядома, ёсць, Кася. Хочаш да іх далучыцца? Спачатку я паспрабую наш маршрут.
А то, може, мені і не сподобається таке довге чух-чух-чух-чух. Але ж ви толькі уявіце, па якіх мясцінах праходзіць гэты поезд з Масквы. Там, напэўна, ёсць і горы, і раўніны, і рэкі з азёрамі. Так і ёсць. І на ўсё гэта можна глядзець. Хлопчики, а я ведаю, што мы можам зараз з вами паглядзець. І гэта... Гэта мультфільм. Сябры, які цікавы і бадзёры ранак у нас атрымаўся. Па-сапраўднаму зімовы і поўны прыгод. Аднак надышоў час развітвацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, жадаем вам добрага настрою і прыемных сустрэч. Ну, а мы, як заўсёды, чакаем вас зранку У нашым добраранку! Эй, не проспите!